97 унікальных выданняў з асабістай калекцыі прэзідэнта Беларусі Александра Лукашэнкі можна ўбачыць у грудні. У абласной навуковай бібліятэцы імя Карскага адкрылася выстава кніг, падораных кіраўніком дзяржавы прэзідэнцкай бібліятэцы з нагоды яе 90-годдзя. Гродзеншчына стала першай сярод рэгіёнаў, куды прывезлі выданні. Цэнтральнае месца на паліцах займаюць кнігі, падораныя беларускаму лідару прэзідэнтамі Расіі, Азербайджана, Таджыкістана, Ізраіля. Акрамя таго, у калекцыю ўвайшлі выданні, перададзеныя палітычнымі дзеячамі, вядомымі артыстамі, мастакамі, святарамі розных краін. Многія выданні маюць аўтографы, на старонках некаторых напісаны цёплыя словы і пажаданні асабіста Александру Лукашэнку і ў цэлым беларускаму народу. Кожнае выданне непаўторнае, мае адмысловы пераплёт, які таксама заслуговвае асаблівай увагі. У абласной бібліятэцы унікальныя выданні затрымаюцца да 12 чэрвеня.